Припинак. Паўднёвы гарадок. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Мікрараён паўднёвы. Припинак. Мікрараён паўднёвы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Санта 54. Припинак. Санта 54. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. 4-й форт. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. 4-й форт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Кальцавая. Прыпынак. Кальцавая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Парк тысячагоддзя. Прыпынак. Парк тысячагоддзя. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Могілкі. Прыпынак. Могілкі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Грунвальдская. Прыпынак. Вуліца Грунвальдская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца генерала Благавешчанскага. Прыпынак. Вуліца генерала Благавешчанскага. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Мікрараён Зарэчны. Прыпынак. Мікрараён Зарэчны. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Новыя. Прыпынак. Новыя. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Валерия Кискевича. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Прыпынак. Валерия Кискевича. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Варшаўскае кольцо. Прыпынак. Варшаўскае кольцо. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Крэпасць. Прыпынак. Крэпасць. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Крэпасць. Прыпынак. Крэпасць. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Зубачова. Прыпынак. Зубачова. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Аэрадромная. У
Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дают ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Паважаныя пасажыры, будьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Прыпынак аэрадромная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак беларуская. Прыпынак беларуская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак транспартная. Прыпынак транспартная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак лейтенанта Рабцева. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак лейтенанта Рабцева. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Слаўнафта. Прыпынак Слаўнафта. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак вуліца Працоўная. Прыпынак вуліца Працоўная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Інтэртранс. Прыпынак Інтэртранс. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Рамонтна-будаўнічы трэст. прыпынак Рамонтна-будаўнічы трэст. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак прамтэхніка. Прыпынак прамтэхніка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак безыменная. Прыпынак безыменная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Санта-Брэмар. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак Санта-Брэмар. Канцавы прыпынак.